У Гомелі працягваюць работу дыялогавыя пляцоўкі. Сёння тут абмяркоўвалі шляхі павышэння ролі органаў мясцовага кіравання і самакіравання. Прычым для рэалізацыі некаторых прапаноў спатрэбіцца ўносіць карэктывы ў Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь і адпаведныя заканадаўчыя акты. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Самі удзельнікі дыялогавай пляцоўкі акрэсліваюць тэму, якая разглядаецца як вельмі важную. Размова сапраўды ідзе аб пытанні, якое мае непасрэднае дачыненне да кожнага жыхара краіны. Менавіта на мясцовым узроўні сёння прымаюцца рашэнні, якія тычацца канкрэтнай тэрыторыі. Іншая справа, што часам органы ўлады ці проста не паспяваюць за сучаснымі рэаліямі, ці не маюць магчымасці адэкватна рэагаваць на іх. Мы жывём в быстро змяняющемся мире. Это мир информационных технологий с одной стороны, с другой стороны это мир глобальных вызовов. Вот. И в этих условиях очень важно, чтобы те проблемы, которые возникают, решались тоже быстро. А это можно сделать, когда у местных органов самоуправления, управления, у местных сообществ есть определенные ресурсы, есть возможности. И поэтому вот такие диалоговые площадки по тематике повышение роли местного управления и самоуправления. Они направлены прежде всего на то, чтобы делегировать полномочия, чтобы перераспределять власть и делегировать полномочия непосредственно на местном уровне, для того, чтобы фокус по принятию решения смещался на местное сообщество, на органы местного управления и самоуправления. Выказаць свае погляды на пытанне рэфармавання мясцовых органаў улады запрасілі прадстаўнікоў структур дзяржаўнага кіравання, дэпутатаў усіх узроўняў, грамадскіх аб'яднанняў, палітычных партый і тэрытарыяльных органаў самакіравання. Сярод агучаных прапанова аб скасаванні сельскіх і пасялковых саветаў. Справа ў тым, што сёння старшыні саветаў сумяшчаюць гэтую пасаду з паўнамоцтвамі кіраўніка мясцовага выканаўчага камітэта. На першай пасадзе яны прымаюць рашэнні, на другой самі ж іх выконваюць. Калі функцыі саветаў дадаць тэрытарыяльным органам самакіравання, вырашаць мясцовыя праблемы можна будзе больш эфектыўна. Наше предложение, вот наша группа, которая работала над этим вопросом, предложение сельисполкома перевести в разряд администраций, территориальных администраций, а полномочия советов депутатов первичного уровня передать территориальные органы самоуправления, которые, в принципе, сейчас организуются стихийно, ну, как бы из наиболее активных граждан. В нашем понимании, если мы территориальному органу самоуправления дадим больше полномочий, то они будут, ну, совершенно по-другому и себя ставить, и к ним отношение населения будет другое. Разам з тым усе разумеюць, для рэфармавання сістэмы мясцовага кіравання і самакіравання неабходна стварыць сістэму падрыхтоўкі спецыялістаў. Яны павінны будуць валодаць тэхналогіямі фінансавага менеджменту, кіравання персоналам, прыцягнення інвестыцый для ажыццяўлення мясцовых праектаў. Здесь не просто аккумулируются какие-то вопросы, которые вносятся заинтересованными гражданами, может быть, представителями организаций, но и вырабатываются определенные предложения, самые востребованные из которых будут обсуждаться в том числе и на Всебелорусском народном собрании и, безусловно, не останутся без внимания и на местном, и на государственном уровне. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».